50 палітвязняў вызваленыя з турмаў Беларусі. Усе гэтыя людзі, практычна ўсе, ужо на тэрыторыі Літоўскай рэспублікі, частка находзіцца на памежным пераходзе. Гэта «Пік свабоды», мяне завуць Дмітрий Гурневіч. Сёння ранкам стала вядома, што Александр Лукашенко праводзіць сустрэчу з дарадцам, дакладней з прадстаўніком прэзідэнта США Дональда Трампа Джонам Коулам. Нібыта Лукашенко прапанаваў здзелку наконт закладнікаў. Закладнікамі Александр Лукашенко называе палітвязняў, называе пасля таго, як такімі іх ужо назваў Дональд Трамп. Сёння на волю выйшла паўсотню з гэтых людзей. Першым пра гэта паведаміў прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа, які апублікаваў у сацсетцы X допіс пра вызваленых і здымак грамадзянкі Літвы, былой супрацоўніцы санаторыя «Беларусь» у Друскеніках Алены Раманеўскай. Сярод іх гэтых вызваленых людзей 14 замежных грамадзян. 6 з іх гэта грамадзяне Літвы, па двое Латвіі, Польшчы і Нямецчыны, 1 грамадзянін Францыі і 1 Великабрытаніі. Пакуль дакладна невядомыя імёны вызваленых беларускіх палітвязняў, гэта, як вы самі разумееце, больш за 30 чалавек. Вядома пакуль, што па словах Джона Коула, што Злучаныя Штаты Амерыкі скасавалі санкцыі супраць перавозчыка Белавія і таксама хочуць аднавіць працу амерыканскага пасольства ў Менску. І пра ўсё гэта я сёння гавару з маёй першай госці Вольгай Лойка, галоўнай рэдактаркай праекту «План Б». Прывітанне, Вольга. Привет. Мы не можам гаварыць імёны гэтых вызваленых людзей. У розных СМІ гучаць розныя прозвішчы, пазней яны зняпраўджваюцца, таму мы чакаем афіцыйнага пацверджання. А чаму, на вашу думку, вось дагэтуль такая сітуацыя, калі частка ўжо знаходзіцца, здаецца, у Вільні? Слушайте, ошибиться самое страшное, да, даже когда при освобождении летнем, когда выходил Тихановский, когда по ошибке визуально опознали Лосика и написали, что он на свободе, это было очень болезненно для всех, для родственников, для коллег, когда выяснилось, что он все-таки остался в тюрьме. Я очень надеюсь, что сегодня информацию всю подтвердят. Я надеюсь, что те, кто сейчас между Литвой и Польшей находится и вроде бы не хочет депортироваться в Литву, я надеюсь, что с ними тоже удастся договориться, что дипломаты смогут их все-таки забрать в Литву. Вот. Но пока получается, что это самое большое, самое громкое освобождение. Это и Лосик, и Статкевич в списке из этих 52. Я не говорю, что он уже въехал в Литву, потому что как раз про него говорят, что он на границе находится и возражает против депортации из Беларуси. Это философ Владимир Мацкевич, это Федынич, профсоюзы. То есть это уже тяжеловесы, это люди с большими сроками, некоторые с проблемами со здоровьем. Меня пока очень беспокоит, что крайне мало женщин в этом списке. Я не знаю, Лукашенко их на 8 марта бережет или у него какие-то особые счеты с ним. Потому что на словах Эйсмонт о том, что вот одним из аргументов было там гуманизм, воссоединение семей, здоровье и так далее. Я знаю, что женщин много женщин-дальнобоев со сроками больше 10 лет. И вот с ними как-то Лукашенко не спешит расставаться. Да, вот пока ждем, смотрим в телефон. Все очень напряжены. Мне кажется, что уже практически никто не скажет, что зря там сняли санкции с Белавии, что надо было настаивать, что надо было продолжать давление и так далее. Все-таки всем очевидно, что есть санкции вроде той же Белавии, где ущерб режиму от них был минимальный, а риски для белорусов возрастали значительно, связанные с перевозками, с недостаточно качественными запчастями, с обслуживанием техники и так далее. То есть, мне кажется, что мало кто скажет, что санкции на Белавию надо было оставить. Тем более, что это не дает права Белавии летать в Европу, потому что для этого есть европейские санкции. Мы зараз поговорим про санкции и про Белавию прыватнасці. Вы узгадали про Ігора Лосіка, но мы, на жаль, не можем яшчэ гэтага пацвердзіць на 100%, при тым, што гэта наш супрацоўнік Ігор Лосік. Мы абавязкова на працягу перадачы, у нас тут амаль што гадзіна з вами ёсць. Калі будзе такая інфармацыя, мы пацвердзім. Сёння Лукашенко якраз падчас сустрэчы з Коулам ранкам, якая нібыта працягвалася 5 гадзінаў, яны гаварылі пра здзелку паміж Трампам і Лукашенкам. Давайте мы зараз коротко паглядзім то, што яны гаварылі, і вернемся з вами, пракаментуеце гэта мне. Калі ласка.
Мы абсолютно не сторонники того, чтобы эти люди находились в исправительных колониях, тем более они не за политику осуждены, на статей таких нет в Уголовном кодексе. Если Дональду интересно, наверное, не очень, мы можем по каждому человеку представить суть его правонарушений и преступлений. Но я готов обсудить эту тему, и если Дональд настаивает на том, что он готов забрать к себе этих всех освобожденных, Господь с вами, давайте попробуем выработать глобальную сделку, как любит господин Трамп, большую сделку. Он это так называет. Поэтому откровенно говорю, что мы здесь ничего не прячем. Давайте и этот вопрос обсудим, хоть он для меня абсолютно не главный, да и для вас, наверное, тоже хватает в мире проблем. Вольга, что это за сделка такая, как вы думаете? Ну, это фактически то, о чем говорили с самого начала, и что Лукашенко отвергал, что это все шаги в большой сделке. Хотя, ну, честно говоря, если что-то настолько похоже на большую сделку и на первые шаги по продвижению этой самой большой сделки, то это наверняка она и есть. Тем более, что мы знаем, что Трамп масштабная личность, как бы к нему кто ни относился, и поэтому вряд ли речь идет о какой-то маленькой сделке, там, о 16 человеках или даже о 50. Вот. Тем более, что он уже обозначил свои аппетиты и не один раз. 1400, 1300 человек. Ну, то есть, фактически, это практически все, кто на сегодняшний день считается политзаключенными. Ну, это очевидно, что это диппредставительство возвращения, это санкции, ну, то, о чем, собственно, говорят уже там полгода, так прям совсем в открытую. Да, возможно, есть еще какие-то экономические проекты, экономические интересы, но это пока более узко. Да. Вот есть какие-то мелкие интересы самого Лукашенко, как мы видели, санкции в отношении Небойши-Карища. Да, конечно, Лукашенко не просил, безусловно, не имеет к этому никакого отношения, просто так совпало. Мы все верим. Ну, на самом деле, сейчас все играют игру. Это очень забавно, да, что там дарят подарки, письма, объясняются в любви фактически. Только из каких-то таких отдельных фраз, отдельных жестов мы понимаем, о чем идет речь. И когда жена, допустим, американского дипломата, я про Джона Коула, пишет, что, значит, вот 2 суток не было связи, что 52 человека он спас, ну вот мы понимаем какое-то напряжение, какие-то нервы, и что она тоже за него беспокоилась, пока не было с ним 2 суток связи, да. Ну, никто не верит, что Лукашенко там гуманист, миротворец или кто-то еще, да. Идут сложные переговоры, собственно. Поэтому это вот вызывает очень двойственные чувства те мужчины, которые сейчас отказываются, по некоторой информации, въезжать в Литву. На вашу думку, они повинны одразу погодиться в сенсе ахвяровать своими, не ведаю, принципами? Нет, смотрите, это в том-то и сложность, да, если бы все было однозначно, то все было просто, да. Я просто понимаю, насколько сложно было их достать. Да, это как вот этот Коул, который там на 2 дня погрузился в весь этот ужас, там пытался, значит, кого-то хватать, за что получится, да, вот кого-то достал, а кто-то говорит, нет, вот, ну, вот у меня такие принципы. Я очень уважаю эти принципы, я за Статкевича голосовала и говорю, что вот это прям единственный кандидат, за которого мне тогда не было стыдно, сейчас не было стыдно, никогда не было стыдно. Ну, просто за ним ждем других людей, и очень хотелось бы, чтобы американцы не спасали его еще раз, а занялись, ну, там есть еще люди, больные, многодетные, no name, как называют их, да, и люди с именами, и с проблемами со здоровьем. В общем, там еще много людей, да. Сегодня вот сотни родственников, близких, они радуются, но тысячи сидели с телефонами в руках, ждали, надеялись и очень надеются, что их освобождение тоже будет скоро. Тут есть хорошая новость. Это, ну, сейчас уже, наверное, нет сомнений, что это большая сделка, да, как нет сомнений, что освобождение будет больше, и скорость будет увеличиваться, потому что большая сделка, она в продвинутой стадии, всех стороны хотят довести ее до конца, чтобы никто не передумал, чтобы ничего не случилось, чтобы никакие там кадровые перемены, никакие беспилотники, никакие испорченные телефонные настроения не повлияли на это. Всем хочется довести сделку до конца. Поэтому есть вероятность, что темпы сейчас могут ускориться. Это из хороших новостей. А что вы маете на увазе? Есть некие кепские, про какие вы хотели бы сказать?
Ну, нет, на самом деле. Тут что тут скажешь? Каких-то плохих сигналов тут нет, кроме, Ну, допустим, отношений с Польшей, да? так, мы ще таксама закарнем, але глядзіце, вы Да. сказалі, што магчыма будзе хутчэйшы зараз гэты ўвесь працэс вызвалення палітвязняў, але Да. што за праблема вызваліць некалькі сотняў ці там 1200 1300, як Трамп прасіў, калі все-таки ўжо працягваюцца гэтыя кантакты, ну каля паўгода, і званок такі цёплы быў, мы зараз зацытуем праз пару хвілін яшчэ ліст, які Трамп выслаў Лукашэнку. Чаму? Абсолютно. Чаму немагчыма это зрабіць хутчэй і больш эффектыўней? Вот мы видим, что несколько часов на границе даже эти люди проводят. Я надеюсь, что сейчас это будет фактически поток. Потому что снятие санкций – это серьезно. На самом деле, еще год назад, когда мы где-то там упоминали, я или мои коллеги, что вот возможно снятие санкций Белави, мне ни один, ни два, ни 10 человек говорили, что это невозможно, категорически это не будет обсуждаться, это не будет на столе. По крайней мере, пока не закончится война. Ну вот это на столе, это подписано, это решено. Поэтому тут остается ждать, терпеть. Я прям очень понимаю тех, кто сейчас, родственников, кто не дождался в это освобождение. И очень переживаю за тех, кто остался в тюрьме, кто точно знает про это освобождение. Поверьте, такие вещи в тюрьме знают, ну, наверное, даже до начала того, как человека этапируют там в Минск или куда-то из Гомеля на границу. Я не знаю, какая логистика была в этот раз. Да? Этим людям очень-очень тяжело, потому что каждый надеялся быть на этом месте, каждый ждал встречи со своими. Это прям то, что держит людей, да, вот этот шанс, появившаяся надежда. Я знаю, что многие, когда вышел Сергей Тихановский, прям воспряли духом, что сейчас будут освобождения, что если вышел Сергей, то, ну, наверное, уже и нас должны освободить. Вот, поэтому это очень большая надежда. Сейчас очень важно это сохранить, поддерживать и делать все возможное, чтобы темп увеличивался, а не сбавлялся. Вот. Давайте зараз паглядзім кароткае відэа, там цытаты, як Джон Коул зачытвае ліст Александра Лукашенко ад Дональда Трампа, падпісаны просто Дональд, і гэта нібыта вялікая рэдкасць, і пазней паговорым яшчэ пра гэты ліст. Уважаемый господин Лукашенко, Мелания присоединяется ко мне в том, чтобы передать наши наилучшие пожелания по случаю вашего дня рождения. Мы случай отметим. Хотя у нас не принято там в Беларуси. Мы особенно удовлетворены тем, что признаем великолепную победу белорусской теннисистки Арины Соболенко на открытом чемпионате США в Нью-Йорке. Она представляет собой самое лучшее из того, чем является ваша страна. И мы знаем, что вы очень гордитесь ее достижениями. Мы смотрим с надеждой в будущий год. Мы молимся за ваше здоровье и благополучие, а также за продолжающийся прогресс по достижению наших совместных целей от имени народов США и Беларуси. Вольга, адкуль такі цёплы ліст, я маю на ўвазе, якая яго мэта і чаму Злучаныя Штаты так упісваюцца за беларускіх палітвязняў? Мне напомнило классический фильм «Любовь и голуби», где сидят за столом вся семья, да, один зачитывает письмо, а глава семьи, значит, хмыкает и комментирует, безусловно, счастливый. Да, что-то Лукашенко подфартило в очередной раз. Ну, на самом деле, письмо очень грамотное, прям точно по всем, наверное, все, что смогли приятного собрать, все туда напихали, и день рождения, и Соболенко, и... Ну, молодцы, на самом деле, молодцы, все правильно, примерно такие же письма Трампу пишется, мы понимаем, это жанр такой, да, это как ода или что-то в этом духе, да, вот пройтись по всем приятным местам этому человеку, чтобы эффективно отработать, чтобы на выходе получить то, что мы
хотели и надеялись получить. Ну, мне кажется, что это уже такой жанр, и вот впечатлительным людям я не рекомендую это читать, это как читать комментарии примерно, да. Вот как он мог вот так сказать там про Лукашенко? Ну, не читай, как он сказал про Лукашенко, потому что это дипломатия, это не имеет к реальности никакого отношения, да. Поэтому жена этого Коула сидит 2 дня и боится, что не звонит он ей, не пишет, и может с ним уже что-то случилось, да. Ну, просто очень приятный собеседник Лукашенко. Конечно же, с гражданами США ничего не случается плохого в Беларуси. Да, ну, вряд ли с Коулом что-то случится. Ну, в общем-то, я бы сильно не удивилась. Але ведаеце, Ольга, я вас, прабачце, пераб'ю, бо тут таксама людзі нам пішуць у каментарах пад нашай трансляцыі. Я просто нагадаю, што мы ў жывым эфіры. І людзі пішуць, што, у прынцыпе, вызваліўшы гэтых людзей 50, ну, зараз зноў набяруць 50. Это нармальная практыка, штодзённа людзей арыштоўваюць, судзяць па, як бы, не палітычных афіцыйна-фармальных артыкулах, но, але мы ўсе ведаем, што это за палітыку. Ну, во-первых, я не очень понимаю связь между этими двумя событиями. То есть получается, что если бы этих 50 не освободили, тех 50 не набрали бы, это просто какое-то в сосуде освобождается место и туда добирают, ну, тогда бы сидело 100 человек, да. Вот сидел бы Александр Ярошук, которому 73 года, который уже свои там 4 года отсидел, ну, вот он продолжал бы сидеть. Я не знаю, кому было бы от этого легче, кто бы в Беларуси себя чувствовал спокойнее и увереннее, что, ну, меня не возьмут, там же Ярошук уже сидит, или вот Федынич сидит, уже и Лосик сидит. Поэтому я совершенно спокойно могу, значит, жить в стране, не бояться ничего и так далее. Мы все примерно понимаем правила игры. Репрессии не становятся в 1 секунду. И очень не хотелось бы стать тем последним или предпоследним человеком, кого они коснутся. Я уверена, что Лукашенко, если будет выгодно эти репрессии прекратить, он, если сможет, прекратит. Я не уверена, что он сможет. То, что будет момент, когда ему будет это выгодно, не делать этого, это безусловно. Может, сейчас такой же момент есть. Вот, по крайней мере, с поляками точно нехорошо получилось, перегнули палку. Поэтому я бы не подходила математически. Да? Статкевич у нас один, Лосик у нас один, у своей семьи, у нас, у общества. Бабарика, Колесникова – это люди, которые... Ну, я не могу их математически считать, там, +1, -1. Да? Давайте за каждого говорить, за каждого бороться и так далее. Тем более, что математика реально не работает. Мы не можем сказать, что если бы этих 50 не освободили, то новых 50 не набрали бы. Вот. Общее число политзаключенных все-таки снижается. И я бы тут недооценивала американские усилия. Большое им спасибо. Это прям очень большая работа всех, не только демсил, но и всех причастных, сочувствующих и так далее. Уверена, что в этом приложили руку и некоторые белорусские дипломаты. Спасибо им за это тоже. Вот. Ольга, то есть процесс с 2 сторон шел, это очевидно. Давайте зараз еще одно відео поглядим, бо я хотел з вами все-таки поговорить ще пару хвилин про санкции, ціск ці не ціск, что больше эффективное и плённое было. Гэта наконт Белавии, вось як Джон Коул гэта анансаваў. Я хочу совершенно официально сейчас здесь заявить, что мы сняли санкции с Белавия. Это официально. У меня была встреча с президентом Трампом, в которой участвовали еще несколько десятков человек. Это решение, которое было принято президентом, который сказал: сделайте это немедленно в отношении Белавии. И сейчас это решение, которое уже утверждено, принято всеми соответствующими министерствами и ведомствами, которые вовлечены в эту работу. Вольга, ну все ж таки, калі б гэтых санкцый не было, то іх не даводзілася таксама адмяняць і абменьваць палітвязняў на іх, не? Ну, безусловно, никто же не говорит, что санкции – это абсолютно неэффективный инструмент, но понятно, что как любая процедура, она назначается каким-то курсом, а в конце мы должны получить какой-то эффект. Да? Если вам сделали 10 компрессов и вам помогло, значит, вам правильно выписали компрессы. Если вам сделали 10 компрессов и вам не помогло, ну, значит, надо с вами делать что-то другое. То есть мы себе обозначаем какой-то период, который мы считаем для себя приемлемым, и в этот период пытаемся таким образом чего-то добиться. Да? Ну вот добились того, что 50 человек вышло на свободу. Ну, это результат. Потому что на самом деле вечными не бывают ни одни санкции, и обходить фактически любые санкции режим тоже обучается достаточно быстро. Вот. Поэтому ждем следующих, ждем ускорения этого процесса. Я думаю, что большая сделка – это то, что в интересах сейчас всех сторон. Вольга, калі, як вы думаеце, мы даведаемся імёны всіх гэтых вызваленых людзей?
Ну, я думаю, что сегодня, когда все границу пройдут, я надеюсь, я уже вижу там боковым зрением, что Дима Дашкевич на свободе. Это прям очень хорошая новость, и надеюсь, что это правда. Да, потому что эти все истории с семьями, с большими семьями, где оба родителя оказались репрессированными, они абсолютно ужасны, и очень хотелось бы, чтобы все дети побыстрее своих родителей назад получили, да, опять, ну, на этом фоне вот мне, Белавию, совершенно, ну, да, сняли санкции, ну, хорошо. Тем более, что практически всегда речь идет о приостановке, и если какая-то дичь продолжается, то санкции могут быть возобновлены, в этом нет никакой сложности и проблемы. И Лукашенко это тоже понимает. И нежные письма Трампа он, безусловно, ценит и хотел бы получить еще. То есть позитивное подкрепление в данном случае очень важно. Я таксама просто нагадаю нашим гледачам, што у нас мы не можам паказаць вам ніякага відэа, таму што пакуль што одно інфармацыйнае агенцтва Reuters мае права рабіць гэтую здымку, але дагэтуль гэтыя здымкі не апублікаваныя. Здымаць там пакуль у прынцыпе іншым забаронена, і ніякай інфармацыі афіцыйнай пацверджанай ад дзяржаўных органаў, апрача вось слова Наўседы, у прынцыпе няма. Вольга, яшчэ апошняе пытанне да вас, до нас далучыцца ўжо праз імгненне іншы госць. А як вы думаеце, а вот як вот Путін і Расія глядзіць на это ўсё, сустракаюцца амерыканцы з Лукашэнкам, ён вызваляе палітвязняў, гаворка пра амерыканскае пасольства, у той час, калі у прынцыпе Трамп пачынае даволі варожую рыторыку зараз агучваць адносна Пуціна і Масквы. Слушайте, ну, у Путина был свой звездный час, у него была Аляска. Поэтому пока я бы сказала, что тут Путин может совершенно расслабиться. Его обнимали и лобзали куда на более высоком уровне, поэтому пока ревности к младшему союзнику быть не должно. Дзякуй вялікі, Вольга. Нагадаю нашим гледачам, што сёння моей госці была Вольга Луйка з праекта, галоўная рэдактарка праекта «План Б», а мы працягваем нашае выданне. І да нас залучаецца наш чарговы госць, гэта Валерый Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва трансатлантычнага супрацоўніцтва. Вітаю, спадар Валеры. Добрый день, спадар Дміцер. Спадар Валеры, скажыце, як вы думаеце, дзякуючы каму сёння адбылося гэтае вызваленне? Дзякуючы дыпламатычным намаганням Злучаных Штатаў і Мінска, якія супольна выбудавалі гэты досыць складаны працэс у вельмі непростых умовах, дзе ёсць розныя рызыкі, ёсць ціск знешніх сілаў для того, каб не дапусціць гэта. Яны працавалі больш за год для того, каб дасягнуць гэты вынік. Гэта не першы вынік, якога они дасягнулі, але это, конечно, і не апошні. Вельмі важна разумець, што гэты працэс это як механізм, як інструмент, як транспартны сродак, на якім трэба ехаць. І в гэтым сэнсе вельмі важна, што яны інвеставалі столькі часу для того, каб выбудаваць гэтае паразуменне і дасягнуць мінімальнага ўзроўню ўзаемнага даверу, без чаго немагчыма дасягаць такіх здзелак. І тое, што абсалютна неабходна для того, каб рухацца надалей. Бачым, што менавіта такія публічныя сустрэчы амерыканскіх прадстаўнікоў з Лукашэнкам яны паказваюць, што абодва бакі ўпэўнены ў тым, што яны робяць, і ўпэўнены ў тым, што гэта можна будзе рабіць далей. Вы згадалі пра ціск знешніх сілаў. Што вы маеце на ўвазе? Ну, маецца на ўвазе, ёсць розныя фактары, ёсць розныя інцыдэнты, могуць нават быць. Канешне, у гэтым не могуць быць зацікаўленыя некаторыя сілы, напрыклад, Расія можа быць занепакоена тым, што збліжаецца Беларусь з Злучанымі Штатамі. Але вельмі важна то, што менавіта гуманітарны фокус гэтых перамоваў, ён вельмі выразны. Гэта цэнтр размовы, і гэта тая страхоўка, якая не дазваляе пусціць гэты працэс пад адкон. Як вы думаеце, все-таки якая галоўная цана была для Лукашэнкі ў вызваленні гэтых палітвязняў? Што ён мусіў зрабіць для Злучаных Штатаў? Я думаю, тут некалькі фактараў. Гэта, канешне, і зняцце міжнароднай изоляцыі. Для Лукашэнкі вельмі важна, асабліва ва ўмовах, калі у рэгіёне бушуе вайна і вельмі няпэўныя перспектывы таго, як гэты канфлікт скончыцца. Гэта, канешне, эканамічныя меркаванні, таму што Лукашэнку вельмі важна збалансаваць гэтую залежнасць ад Расіі, асабліва ва ўмовах, калі ёсць перспектыва згубіць ваенны заказ расійскі. Беларуская эканоміка, конечно, вельмі шмат страціла за гэты час праз санкцыі. Так, нейтралізаваныя былі многія наступствы гэтых санкцый, але тым не менш эканоміцы досыць складана. Для Лукашэнкі, конечно, таксама
важна і аднаўляць адносіны з найбуйнейшай самай уплывовай краінай на сённяшні дзень са Злучанымі Штатамі, бо з імі можна вырашаць самыя розныя праблемы, у тым ліку і эканамічныя праблемы, у тым ліку і змяншаць гэты палітычны ціск. Я думаю, что таксама для Лукашэнкі немалаважна і все ж таки некие паслабленні рабіць ва ўнутры палітычнай сітуацыі, бо тое, што ўжо больш за 5 гадоў існуюць палітычныя зняволеныя ў Беларусі ў такой колькасці, гэта абсолютно беспрэцэдэнтна, это вельмі шкодна для краіны. Бачым і ад'езд людзей, бачым і таксама як бы заняпад грамадскага жыцця у Беларусі. Таму тут больш чым дастаткова фактараў для таго, каб распачынаць гэтую размову, але адзначу, што Лукашенко паказвае, што ён кантралюе гэтую сітуацыю, што ён у гэтым перагаворным працэсе з'яўляецца роўным баком да Злучаных Штатаў. І таму там, напрыклад, тыя заклікі, якія былі пасля званка Трампу Лукашенку, што нібыта Лукашенко зараз кінецца выконваць гэтае даручэнне, гэта не до конца разумець псіхалогію Лукашэнкі, для якого вельмі важна паказаць, што ён не з'яўляецца падначаленым Трампа і не будзе выконваць яго заклікі вось таким вось звычайным чынам. Не ведаю, спадар Валер, сёння, калі цытаваць Лукашенко, я не буду это рабіць, але пулі першага ягоным тэлеграм-канале ёсць цытаты, як ён пра Трампа выказваецца. Там ён кажа даслоўна пра тое, што трэба стаць побач з Трампам, каб навесці парадак у свеце і мір, каб вацарыўся. То есть гэта даволі такая станоўчая, пазітыўная рыторыка адносна Трампа. Так, абсолютно. Это комплементарные выказы на адрес Трампа, але мы ж таксама памятаем, што і Трамп досыць камплементарна выказваўся на адрес Лукашэнкі тады, калі гэта было, скажем так, можна было абысціся і без гэтага. Называць его высокапаважаным, глыбока паважаным і самым магутным і гэтак далей. Тым не менш, Трамп пайшоў на такія досыць дыпламатычныя захады дзеля таго, каб залагодзіць Лукашэнку. І Лукашенко адказвае яму тым самым. Пры гэтым таксама памятаем, што ад моманту, калі Трамп быў абраны на другі тэрмін, Лукашенко досыць паслядоўна праводзіў такую палітыку. Слаць гэтыя сігналы, казаць пра тое, што ён вельмі паважае Трампа, і што бачыць перспектыву ў іх адносінах. Я уже зноў нагадаю нашим гледачам, што мы, на жаль, не можем называць імёны, хаця яны дзе-то агучваюцца ў розных тэлеграм-каналах, але мы не маем 100% пацверджання, пакуль гэтыя людзі не будуць на тэрыторыі, я так разумею, або амбасады Злучаных Штатаў у Вільні, або ў адным месцы. Іх называць імёны просто трошки безадказна. Але тым не менш, вы бачыце нейкі ключ, вось нават тыя, которые называюцца не публічна, магчыма, вы штосьці таксама ведаеце, па якой прыкмеце Лукашенко падбіраў гэтых людзей на вызваленне? Па-першае, трэба адзначыць, што вызвалены 14 замежных грамадзян. Гэта адзін з такіх важных ключоў, бо Лукашенко праз такія дзеянні, праз вызваленне замежных грамадзян таксама спрабуе паслаць сігналы і еўрапейскім краінам, бо амерыканскія санкцыі гэта важна палітычна, сімвалічна, але еўрапейскія санкцыі значна больш важныя для беларускай эканомікі. Калі казаць пра тыя імёны, якія я бачу да гэтага часу, так, гэта вельмі сур'ёзныя імёны, публічныя фігуры, якія важныя для беларускай грамадскага жыцця, для беларускай палітыкі, для журналістыкі. Зноў жа, я пагаджуся з тым, што вельмі рана пакуль што іх агучваць да афіцыйнага пацверджання. Але все ж таки у параўнанні з тымі вызваленнямі, якія мы бачылі дагэтуль, прынамсі праз працэдуру памілавання ў Беларусі, дзе больш за 300 чалавек было памілавана, все ж таки гэта такі больш, скажем так, больш падвышаны публічны профіль у гэтых людзей. І трэба дачакацца, конечно, гэтай інфармацыі, пацверджання, але выглядае, што, скажем так, Лукашенко пайшоў на большыя саступкі, чым гэта было раней. Хаця колькасна, канешне, хацелася б чакаць значна больш людзей. А чаму, дарэчы, вось вы згадалі пра гэта, што Лукашенко не разгоніцца ўсіх вызваляць, таму што не хоча выглядаць як нейкі падначалены Трампа. Дональд Трамп, калі і ляцеў на Аляску, і пазней ён згадваў пра 1300 вязняў. Чаму для Лукашэнкі не было б вызваліць, напрыклад, 100, 200, каб паказаць сапраўды вось адкрытыя намеры? Я так думаю, што Лукашенко, калі ён пачаў гэты працэс і цягнуў гэта амерыканцаў, фактычна ён таксама атрымаў сваю долю кантроля над гэтым працэсам, з якога зараз нікому не хочацца, каб амерыканцы выходзілі. Ім самім гэта не вельмі трэба. Таму
зараз была такая версія, што гэта будзе такі вялікі пакет, будзе здымацца адразу шмат санкцый, шмат людзей адразу будзе выходзіць, але тое, што я бачу сёння, гэта такая паэтапнасць, пакрокавая такая стратэгія. Здымаюцца невялікія санкцыі, пасля адпускаецца невялікая колькасць людзей. Але гэта таксама можа паказваць, што мы можам чакаць у будучым зняцця іншых санкцый. Калі, напрыклад, параўноўваць санкцыі на Беларусь-Калій і санкцыі на Белаві, то, канешне, санкцыі на Калій, яны значна больш важныя эканамічна, бо гэта адна з крыніц паступлення валютных у беларускі бюджэт, і ў гэтым Лукашенко будзе найбольш зацікаўлены. Ёсць пэўная логіка ў тым, як бакі падышлі да фармавання гэтых спісаў на вызваленне, да таго, якія санкцыі будуць здымацца ў гэты момант у адказ на вызваленне людзей. Ну, але таксама я тут, можа, падкрэслю, што ёсць і бюрократычныя некія працэдуры, праз якія трэба прайсці Злучаным Штатам дзеля таго, каб прыйсці да рашэння аб зняцці санкцый. То бок, аднаго слова Трампа можа быць недастаткова. Трэба прайсці і внутраная працэдура ўзгаднення. Валерий, на вашу думку, а дзе гэтыя людзі застануцца? Ну, я разумею, 50 это яшчэ як бы не такая вялікая лічба, але калі сапраўды это будзе 1300 або нават пад 1000 людзей, якія раптам дзень у Літве ці іх у Злучаныя Штаты забяруць, хто за гэта ўсё будзе плаціць? Да, сапраўды. Ну, зноў жа нагадаю, што з 52 чалавек 14 гэта замежныя грамадзяне, то бок пра іх будуць клапаціцца іх дзяржавы, іх урады. Што тычыцца беларусаў, то так, это будзе нагрузка для тых фондаў салідарнасці, якія былі створаны, якія функцыянуюць. Недавно мы бачылі справаздачу міжнароднага фонда гуманітарнага, паказвае, што ёсць пэўныя сродкі на гэтых рахунках. Канешне, гэта будзе недастаткова. Але ёсць таксама і сем'і. Некаторых людзей чакаюць іх сем'і, якія могуць ім дапамагчы, як, напрыклад, у выпадку Сергея Ціхановскага. Яго сустракала цалкам функцыянальная сям'я з домам, з вырашанымі пытаннямі, з рахункамі, з усім астатнім. Вось я думаю, што таксама трэба зразумець, хто выходзіць, в якім стане, хто іх чакае, гэтых людзей. Прычым, камусьці гэтая падтрымка будзе патрэбная больш, камусьці менш. Я ўжо задаваў гэтае пытанне Вользе Лойка, здам таксама і вам. На вашу думку, а які тут якая рэакцыя можа быць з Расіяй? Ці не баіцца Лукашенка вось этого ўсяго? Таму што паляпшаюцца кантакты з Злучанымі Штатамі. Яны хочуць адкрыць, дакладней, аднавіць працу сваёй амбасады ў Менску. Так, я думаю, што зноў жа менавіта гуманітарны фокус гэтых перамоваў, фокус на людзях, на іх вызваленні, не на геапалітыцы, не на абароне, не на рэгіянальнай бяспецы, а менавіта на людзях. Гэта страхоўка таго, што Крамлю гэта будзе кідацца настолькі ў вочы, што будзе іх раздражняць. І пры гэтым таксама бачым, што Лукашенко вельмі старанна спрабуе не забягаць наперад. Бо у Пуціна і ў Трампа ёсць пастаянны кантакт, з іх ужо была асабістая сустрэча. В этом сэнсе у Лукашенко ёсць, умоўна кажучы, алібі, што ён все ж таки адстае ад гэтага працэса на шмат крокаў. Калі казаць пра нармальнае функцыянаванне амбасады Злучаных Штатаў у Менску, то гэта норма. Менавіта прысутнасць амбасады, прысутнасць амбасадараў, гэта норма для дыпламатычных адносінаў. Паміж Злучанымі Штатамі і Беларусі няма вайны, але ўжо амаль 20 гадоў у Беларусі няма амерыканскага амбасадара, гэтаксама як і беларускага амбасадара няма ў Вашынгтоне. І гэта ненармальная сітуацыя. Яе трэба выпраўляць пры любых абставінах. Гэта кепска для Беларусі як краіны, як дзяржавы. Гэта кепска для нашага суверэнітэта, для нашай суб'ектнасці. Валерий, а чаму, на вашу думку, гэта ўсё робяць Злучаныя Штаты, а не, напрыклад, Еўразвяз? Еўразвяз все-таки побач з Беларусю. Беларусь і гандлюе, у лепшыя часы вельмі добра гандлявала з Еўразвязам. І тут не бачна ніякай актыўнасці, гэта ўсё робіць амерыканскі прэзідэнт. А санкцыі уведзеныя розныя пакеты, якраз такі еўрапейскія, яны больш, я так разумею, балючыя для Беларусі. Так, сапраўды. Вельмі цікавае пытанне. Гэта, скажем так, гэты кантраст, ён становіцца ўсё больш відавочным, што Беларусь все ж таки не амерыканская краіна, а еўрапейская краіна. І сітуацыя ў Беларусі гэта еўрапейскі крызіс, а не амерыканскі. Таму рана ці позна еўрапейцам трэба будзе асэнсаваць тое, што адбываецца, пераацаніць тыя захады, якія рабіліся за апошнія 5 гадоў, і прыйсці да высноваў, што спрацавала, што не спрацавала, і што трэба рабіць па-іншаму. Бо так Злучаныя Штаты не павінны, в прынцыпе, былі б тут быць на гэтым месцы. Але тут таксама ёсць аб'ектыўныя фактары, тое, што ўсё ж такі Злучаныя Штаты
маюць кансалідаваную цэнтралізаваную сістэму прыняцця рашэнняў у знешняй палітыцы у адрозненне ад еўрапейскага звязу, дзе патрэбная воля, пагадненне 27 краін, што зрабіць вельмі складана ва ўмовах, калі мы бачым, ёсць ужо розныя настроі палітычныя, ёсць пэўныя групіроўкі ўнутры самой еўрапейскай сям'і, дасягаць нейкіх зменаў у палітыцы датычна Беларусі значна складаней, чым Злучаных Штатаў. Але тым не менш таксама нагадаю, што працэс перамоўны паміж Беларусю і Злучанымі Штатамі пачаўся яшчэ падчас адміністрацыі Байден. То бок гэта асэнсаванне таго, што трэба штосьці практычнае рабіць дзеля вызвалення палітзняволеных, у Вашынгтоне з'явілася больш за год таму. І гэтыя дзеянні, якія выбудоўваліся вельмі павольна, вельмі асцярожна, толькі зараз пачалі прыносіць вось гэтыя канкрэтныя вынікі ў выглядзе вызвалення людзей. Але, в прынцыпе, таксама можна сказаць, што еўрапейскі звяз працяглы час імкнуўся дасягаць не канкрэтных вынікаў у Беларусі, а больш даказваць нейкія палітычныя пазіцыі, каштоўнасныя пазіцыі ў Беларусі. Я думаю, што трэба будзе пераглядаць гэтыя падыходы і імкнуцца менавіта да таго, каб знешняя палітыка еўрапейскага звязу ў Беларусі была выніковай. А вы, як кіраўніка вашага агенцтва, вы пераконваеце еўрапейскіх палітыкаў хутчэй для скасавання гэтых усіх санкцыяў, ці да якой палітыкі адносна Беларусі? Я заклікаю да таго, каб дзейнічаць практычна, каб вызваляць людзей, каб пачынаць размову з рэжымам, тым больш, што, скажам так, ізаляцыя больш не існуе для рэжыма Лукашэнкі. А цяпер, калі Злучаныя Штаты наўпрост размаўляюць з ім, скажам так, казаць пра ізаляцыю можна казаць толькі ў мінулым часе. І ў гэтым сэнсе выглядае, што еўрапейскія краіны адстаюць ад гэтага працэса. Зноў жа, гэты кантраст становіцца ўсё больш і больш выразным. І так трэба падтрымаць намаганні Злучаных Штатаў. Яны стварылі гэты працэс, яны стварылі дынаміку, якая станоўчая, якая дае вынікі. Еўрапейскія краіны могуць да гэтага далучацца, бо, як вы правільна адзначылі, менавіта еўрапейскія санкцыі з'яўляюцца тымі рычагамі, тымі картамі, якімі трэба карыстацца, не чакаючы. Бо тыя людзі, якія знаходзяцца ў турмах, яны губляюць здароўе, яны часам губляюць нават жыцці, выходзяць з турмаў паламанымі і псіхалагічна, і фізічна, і фінансава. Таму трэба спыняць гэта. Трэба вызваляць людзей, пераходзіць таксама да пытання аб спыненні рэпрэсій у Беларусі, аднаўленні нейкіх грамадзянскіх палітычных працэсаў у Беларусі. Але гэта немагчыма зрабіць, калі проста сядзець на плоце і назіраць за гэтым працэсам, думаючы, што гэтая праблема можа быць вырашана чужымі рукамі. Ці трэба... Так, у гэты момант мы толькі пацвердзім інфармацыю, ўжо мы можам сказаць пра гэта афіцыйна, што вызвалены наш супрацоўнік Радыё Свабода Ігар Лосік. Ён знаходзіцца ўжо на тэрыторыі Літоўскай Рэспублікі. Дзякуй вялікі, Ігар Лосік. Вельмі трагічная гісторыя ягонай сям'і, дзе і жонка знаходзілася ў вязніцы, і дзіця без таты некалькі гадоў. Мы сёння яшчэ будзем мець, я так спадзяюся, мы анансуем гэта ў нашых сацыяльных сетках, вячэрні эфір праз некалькі гадзінаў. Сачыце за нашымі сеткамі, і мы больш падрабязна раскажам пра гэтую інфармацыю. Магчыма, з'явіцца да гэтага моманту таксама відэа. Яшчэ ўсё ж такі адно пытанне апошняе да вас, Валерый, я хацеў бы задаць. Скажыце, ласка, ці трэба, на вашу думку, было б скасаваць, ці гэта правільная ўвогуле думка, логіка, скасаваць усе гэтыя санкцыі еўрапейскія, уведзеныя пасля 20-го, там дакладней пасля 21-го года, яны уводзіліся больш моцныя, узамен за вызваленне ўсіх палітвязняў, которые вось у спісах вясны, напрыклад, ці пра которые казаў Дональд Трамп? Я думаю, што гэта правільная пастаноўка пытання, але разам з тым немагчыма казаць пра тое, што здымаюцца ўсе санкцыі ў абмен на вызваленне людзей без таго, каб не вырашыць пытанне з рэпрэсіяй. Патрэбны механізмы верыфікацыі таго, што не будзе больш рэпрэсій у Беларусі. Што яны спыняцца проста як з'ява, як феномен, які насамрэч шкодзіць самой краіне найбольш. Аслабляецца не толькі грамадства, аслабляецца і дзяржава ў гэтым працэсе. Таму здымаць санкцыі трэба, але гэта, конечно, павінна быць абумоўлена і вызваленнем людзей, але і спыненнем рэпрэсій. Пры гэтым павінны быць рэальныя механізмы верыфікацыі гэтага працэсу. Дзякуй вялікі, Валерый. Я нагадаю, што зараз маім госцем быў кіраўнік агенцтва трансатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі. Дзякуй вам вялікі, Валерый. Дзякуй вам. Я таксама коротка нагадаю пра тое, што сёння адбылося ранкам. Адбылася сустрэча Александра Лукашэнкі з прадстаўніком Дональда Трампа Джоном Коулам. Яны гаварылі пра так званую здзелку па закладніках. Закладнікамі Дональд Трамп калісьці назваў беларускіх палітвязняў. І пра гэта, між іншым, ішла гаворка. Зараз нам
подказваюць мне тут у вуха, што пакажуць Мікалая Статкевіча, который адмаўляецца перакрочваць мяжу, ён знаходзіцца на літоўска-беларускай мяжы. Вось вы бачыце зараз гэты фотаздымак. Гэта пераход Каменны Лог. Раней была інфармацыя, што Мікалай Статкевіч пешкі накіраваўся ў бок ашмянаў. Ну, гэта бадай апошняя інфармацыя. Ён знаходзіцца далей на пераходзе, адмаўляецца пакідаць тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. І я проста нагадаю, што гэта такая тактыка ўладаў Беларусі вызваляць людзей, але адначасова дэпартаваць уласных грамадзянаў з тэрыторыі Рэспублікі Беларусь. Гэта не прапісана ніякімі законамі. Нельга выкінуць грамадзяніна Рэспублікі Беларусь з Беларусі, але так уже было папярэднім разам, калі вызвалялася, так непрыгожа скажу, папярэдняя партыя палітвязняў. Там была Наталья Дуліна, была выкладчыца, которая не хацела таксама пакідаць тэрыторыю Беларусі, паколькі ёй по-любому заставалася ў Беларусі тэрмін зняволення некалькі месяцаў, здаецца, да паўгода, а ў Беларусі уедзе 90-гадовая хворая маці. Тым не менш, яе прымусілі пакінуць Беларусь. Пакуль што невядома, што будзе з Мікалаем Статкевічам. Мы пра гэта у нашым эфіры увечары пра гэта раскажам. Ёсць таксама ўжо заява прэзідэнта Радыё Свабода, Радыё Свабодная Еўропа Стывена Капуса ў сувязі з вызваленнем Ігора Лосіка. Я дазволю сабе прадставаць вам гэтую заяву. Мы надзвычай удзячныя прэзідэнту Трампу за тое, што ён дабіўся вызвалення яшчэ аднаго смелага журналіста Радыё Свабода, несправядліва зняволенага беларускімі ўладамі. Мы таксама дзякуем дзяржсакратару Рубе, намесніку спецыяльнага пасланніка Джону Коулу, літоўскаму ўраду і супольнасці абаронцаў свабоды прэсы за іх няспынную падтрымку зняволеных журналістаў Радыё Свабодная Еўропа, Радыё Свабода. Ігар жахліва пакутаваў таму, што ён журналіст, які працаваў на Радыё Свабода. Гэты этап яго пакутлівага і абсалютна несправядлівага выпрабавання, які доўжыўся больш за 5 гадоў, нарэшце скончыўся. Канец цытаты. Гэта былі словы прэзідэнта Радыё Свабодная Еўропа, Радыё Свабода Стывена Капуса. І, як я ўжо казаў, вызваленая паводле інфармацыі, якую апублікаваў у сваёй старонцы X, былы твиттер прэзідэнта Літвы Гітанас Наўседа, вызвалены 52 вязні з Беларусі, сярод іх 14 грамадзянаў заходніх краін, а рэшта гэта беларускія палітвязні, якіх прымусілі пакінуць тэрыторыю Беларусі. Сачыце за нашым сайтам свабода.орг, за нашымі сацыяльнымі сеткамі, дзе мы публікуем усю апошнюю інфармацыю, на будзе хутчэй, чым тут на Ютубе, але тым не менш я запрашаю вас, калі не памыляюся, о 19:30 менскага часу на наш чарговы прамы эфір. Гэтым разам у нас уже будзе больш інфармацыі. Мы спадзяемся атрымаць таксама відэа з Вільні, дзе вызваленыя палітвязні зараз знаходзяцца, і пагаворым пра сённяшнюю галоўную падзею дня больш падрабязна. А для вас у Празе на гэты час працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што вы былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.